Александр Мазурин, срок лишения свободы неизвестен. Александр Матеюк, 9 лет лишения свободы. Галоўнае не спаць. Халодная зямля, колькі нам блукаць уначы, ад роспачы да роспачы. Цудоўныя агні на золаку ў вачах сталы не па гадах за колеры карані. Трывай ледзь, але дыхай на зломе. Твой пульс у сусвеце самая злая зброя, дзе сонца жывое, дзе неба над намі, там мы ёсць, наш лёс. Як пацеркі ў траве, зямля губляе нас, то хуткі, то павольны час ідзе і не спыняе бег. Усё шукаем шлях, запылены абшар з усмешкай на халодны твар, з раскіданым гняздом у грудях. Трывай ледзь, але дыхай на зломе. Твой пульс у сусвеце самая злая зброя, дзе сонца жывое, дзе неба над намі, там мы ёсць, наш лёс. Юрий Очкас, срок лишения свободы неизвестен. Яна Пинчук, 12 лет лишения свободы. Яна Царук, 4 года лишения свободы. Янина Поздняк, срок лишения свободы неизвестен. Трывай ледзь, але дыхай на зломе. Твой пульс у сусвеце самая злая зброя, дзе сонца жывое, дзе неба над намі, там мы ёсць, наш лёс. 21 траўня 2021 года у шклоўскай калоніі палітвязень Вітольд Ашурак памёр. Яго забілі ў турме. Цяпер кожны год мы збіраемся разам, каб нагадаць свету пра пакуты беларусаў і беларусак, якія дагэтуль знаходзяцца за кратамі. Толькі што на гэтай плошчы больш за час адбываўся перформанс, які называецца «Яны зараз за кратамі». Падчас гэтага перформансу былі агучаныя вядомыя на дадзены момант палітвязняў. І гэта больш за 875 імёнаў. На банеры, які вы бачыце па правую руку ад мяне, знаходзяцца партрэты гэтых людзей. На жаль, рэальную колькасць палітвязняў у Беларусі мы не ведаем. Іх можа быць у 2, у 3 альбо ў 5 разоў болей. Атрымаў твой ліст ад 14.03. Ён разарваў маё сэрца. Таксама як і той дзень у Лідзе, калі мяне мітусліва хутка вялі ў суд, каб ты, мама, мяне не ўбачыла. А ты стаяла здалёк і глядзела, каб толькі на хвілінку ўбачыць свайго сына. Я ведаю, як табе цяжка, як ты пакутуеш ад немагчымасці ўбачыць і абняць мяне. І ад гэтага маё сэрца камянее. Мацуйся, моя мілая мама. Будзь моцнай і дачакайся мяне. Памятай, што ў гэтым годзе я прыеду да хаты і мы абдымемся з табою. Прабач мяне, што цераз мяне на цябе звалілася столькі гора і смутку. Але ты, мама, ведаеш, што я павінен быў узначаліць паўстанне ў Лідзе. Калі ўжо я спалохаўся б, то на што тады мы варты? Я спадзяюся, што твой бацька, дзед Мірон, ухваліў бы мой учынак. Ведаю, што мае сябры і сяброўкі з Бярозаўкі і Ліды падтрымваюць цябе. Дай ім, Божа, здароўя. Яны цябе, мама, вельмі паважаюць і пішуць, што заходзяць праведаць цябе. Прашу цябе, мама, памятай, што хуткім часам мы з табою сустрэнемся. Час, калі мы абдымемся, ужо блізка. І я не зрабіў нічога, каб табе было сорамна за мяне. Люблю цябе і моцна-моцна абдымаю. Твой сын Вітольд. П.С. Мама, не хвалюйся. З ежай я праблем не маю. У камеры цёпла. Амаль усе калегі палітычныя і да мяне ставяцца з павагай. На прагулку я хожу ў шапцы. Не сумуй, любая моя. 22 сакавіка 2021 года. Вельмі шкада, што нашыя словы падтрымкі ўжо не пачуюць такія годныя і сумленныя людзі, як Вітольд Ашурак, Алесь Пушкін, Мікалай Клімович, Ігар Леднік, Вадзім Храсько, Дзмітрый Дудойц, Аляксандр Кулініч, Андрэй Паднябённы, Дзмітрый Шлёдгаў. Іх галасы больш не гучаць сярод нас. Няхай зараз, даражэнькія, любыя беларусы і ўсе, хто прыйшоў падтрымаць нас сёння на гэтай плошчы у дзень салідарнасці з беларускімі палітвязнямі, наша цішыня стане знакам глыбокай павагі да іх адданасці і мужнасці. Ушануем памяць загінулых за кратамі палітвязняў Беларусі хвілінай маўчання. Я вельмі спадзяюся, што ў той Беларусі, якую мы будзем будаваць з вамі разам, не будзе месца ў турмах для дзяцей. Бо ў дзяцей павінна быць мірнае і шчаслівае дзяцінства, а не краты, не катаванні і не дзекі, асабліва за іх палітычную пазіцыю. Свабоду, волю чорным салаўям і змагаемся, каб яны найхутчэй выйшлі на свабоду. А зараз Аня Ганна зачытае вам прозвішчы гэтых дзяцей, якія сёння пакутуюць толькі за тое, што яны за вольную Беларусь і яны супраць вайны. Свободу Сергею Жигалеву, свободу Дмитрию Захарошко, свободу Трофиму Борисову и Александре Пулинович, свободу черным соловьям. 50 год турмы разам толькі за антываенныя і мірныя графіці. Свабоду дзецям палізняволеным у беларускіх турмах. Жыве Беларусь! Які самы светлы у вас успамін, нечаканае пытанне, з часу зняволена, з часоў зняволена? Ці ёсць такі ўспамін светлы, які ён? Будзь ласка, Геннадзь. Безумоўна, у мяне ён ёсць. У турме правовая безграмотность, яна настолько великая, безумоўна, яна больш, чым у грамадстве. І я не толькі быў прафсаюзным лідарам, я быў яшчэ юрыстам. Я амаль кожны дзень выходзіў у дворах, называлась на лакалка, і людзі падыходзілі да мяне, задавалі пытанні, на якія мог ім адказаць і дапамагчы. Ну, за гэта я адсядзеў в ШИЗО, але нічога страшэннага няма з ШИЗО, я і далей працягваў даваць кансультацыі амаль да апошняга дня, пакуль мяне не забралі ў КДБ. Дзякуй, Геннадзь. Наталля, які у вас, ці ёсць светлы ўспамін увогуле з-за кратаў і які ён? Ну, вы знаете, я всегда говорила о том, что, и это действительно я почувствовала на себе, что и за кратами мы можем себя чувствовать свободными. И иногда мы понимали, что мы внутри себя свободнее, чем те наши надзиратели, которые постоянно были рядом и постоянно нас контролировали. Безусловно, когда попадаешь в такое место, то начинаешь радоваться самым неожиданным мелочам. Увидишь птицу, увидишь, как голубь, например, раскидывает крылья, как он становится в 3 раза больше, когда ухаживает за голубкой. И вот, стоя на проверке, мы это наблюдаем, и просто на сердце становится... Вот мы чувствуем себя детьми, чувствуем какую-то такую радость, когда девочки принесли откуда-то котенка маленького, и вот я сидела, держала его на коленях и чистила ему уши. Это для меня было, тоже золотые минуты совершенно. Но, знаете, наверное, самое такое яркое мое воспоминание — это когда меня отправили в ШИЗО, в штрафной изолятор. И, естественно, место очень грустное. И вы знаете, вот посреди всего этого, там нам иногда включали радио, и мы слушали, там, зачитывали правила внутреннего распорядка, то есть считалось, что вот мы должны пройти, с нами нужно еще повторять эти правила, потому что раз мы там, значит, мы что-то нарушили. И я была в хорошем шоке, когда, после того, как прочитали эти правила, грянула красивейшая классическая музыка. Моцарт, Бах, Чайковский, Россини. Вы знаете, это было такое состояние, я бегала, танцевала по этой камере, жуткой, холодной камере, да, потому что в ШИЗО, очень грустные условия. Но это было вот просто, это был, незабываемый момент, это был такой подарок. Вот из этого всего тоже состоит жизнь, она продолжается. Она, опять-таки, как не раз мне приходилось говорить, отвечая на вопросы, и на Марсе есть жизнь, и в колонии есть жизнь. И очень многое действительно зависит от нас и от того, как мы все воспринимаем. Поэтому очень много. Які унутраны стрыжань у наших палітвязняў былых? Там не так все плохо, как некоторым кажется, и намного чаще страдают как раз родственники политических заключенных, потому что они не знают, что происходит, они волнуются, и они сами находятся в таком положении, что могут в любое время оказаться там. Поэтому те, кто на воле, кто страдает за своих близких, кто сопереживает, они испытывают иногда намного большие проблемы. Если говорить о таких интересных, светлых моментах, то я бы как раз сказал о периоде, когда проходил наш суд. Это был май 21 года. Как раз, нечаканно, что у суде может нечто быть. Да, вот сейчас вы об этом услышите. Как раз в то время, когда погиб в Шклове Витольд Ашурок, нас судили, и я уже почти год находился на то время под следствием, с июня 2020 года. И в это время мы встретились все с товарищами, в том числе вот Максим стоит. Мы все вместе были в клетке, мы разговаривали между собой, и в последнее время, это, наверное, был день не приговор еще, но до приговора, когда последнее слово было, Дни были пасмурные, достаточно дождливые, и тут мы стояли, и, возможно, мы думали, что приговор даже будет зачитан уже сейчас, и мы последний раз, возможно, встретимся там. И Павел Северинец предложил тогда прочитать молитву. Мы все вместе взялись за руки, он начал читать молитву, и внезапно выглянуло солнце и посветил луч солнца. То есть это был достаточно запоминающийся момент, я бы так сказал. Лепшы дзень у калоніі — гэта калі твой сябра яе пакідае. Жыве Беларусь! Добрага вечара ўсім. Жыве вечна! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Максім, дзякуй. Ну скажы, калі ласка, ці можна спець тваю песню нам тут на плошчы? Конечно, з задавальненнем паслухаю і дзякую, што пяеце. Дзякуй, Максім. Гатовы? Ну, пагналі. Гэта будзе звычайны дзень. Жоўтае сонца і неба блакітнае. Толькі ў вачах людзей Зноў надзея, нікім не забытая. глядзець наўкол, разумець, што ўсё памянялася. Будзе ў вачах любоў. І не атрымалася быць сабою, што можа быць прасцей. Жыць з любоўю, павазе да людзей. Болі не хлусіць і не баяцца ніколі, ніколі, ніколі. Ніколі, ніколі не пазбаўляцца годнасці ды волі. Зараз здаецца нам, але прыжыцца нас. Сыпецца долу пінкоўка адбітая. Просі адкажа не. Ходит сумленнага слова аднога. І не стаяць сцяне. І не баяцца болей нічога. Быць сабою, што можна быць прасцей. Жыць з любоўю, павагай да людзей. Болей не хлусіць і не баяцца ніколі, ніколі, ніколі. Болей ніколі не пазбаўляцца годнасці ды волі. Гэта будзе звычайны дзень. Можа, праз месяц, а можа, і заўтра. Сонца прагоніць цень. Можа, яшчэ пачакаць крыху варта. Каб гэты дзень настаў. Але што належыць і будзь, што будзе. Каб гэты дзень настаў. Будзь беларусам, і разам мы будзем. Быць сабою, што можа быць прасцей. Жыць з любоўю, павагай да людзей. Болей не хлусіць і не баяцца ніколі, ніколі, ніколі. Болей ніколі не пазбаўляцца годнасці ды волі. Болей ніколі не пазбаўляцца годнасці ды волі. Жыве Беларусь! Вось такая песня з надзеяй ад Максіма Знака, фінальная. Спадзяюся, крыху падаравалі вам усмешак сёння ў гэты сумны дзень салідарнасці для нас. Дзякую вам, даражэнькія беларусы. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве!